Могутний Боже, владар сусвєтав, великих сонця і серць малих, над Беларуся і тихай ветлай, рассыпрамені свае хвалы. Дай спору працы штодзённай шэрай, на лусту хлеба народны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу правду упрышлась дай. Дай ураднівасть житньовим нівам, учинкам нашим пошли в молот. Зраби могутне і зраби щасливой країну нашу і наш народ.